прыгожа, у калыханцы я, ля-ля-ля-ля-ля. Привітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Слухайце, у мяне такі цудоўны настрой. Уяўляеце, я атрымала ліст ад таямнічага паклонніка. Чаму таямнічага, пытаецеся? Бо ліст без канверта і зваротнага адрасу. Рмаў! Але ў ім напісаны такія прыемныя рэчы пра мяне. Рмаў! Добры вечар усім! Привітанне, Яначка! Слухай, аказваецца, я ў калыханцы самая прыгожая! Ты? А чаму ты так вырашыла? Ды я атрымала ліст ад таямнічага паклонніка. Ось! Сама пачытай. Так, давай пачытаю. Угу. Добры вечар, моя чароўная калыханачная прыгажуня. Кожны раз, калі я бачу цябе, захапляюся тваёй прывабнасцю. Чакай, сяброўка, але тут не напісана «Дарагая рыся». Чаму ты вырашыла, што ліст менавіта для цябе? Дзе ты яго знайшла? Ён ляжаў вось тут, на стале. Значыць, ліст можа быць адрасаваны і мне. Давай-ка пачытаем далей. Ты заўсёды так прыгожа апранаешся. Усе твае сукенкі падабраныя з такім густам. Чакай, рыся, а пра якія твае сукенкі тут ідзе размова? Ты ж так рэдка іх мяняеш. Рэдка, але мяняю. І сапраўды, яны ў мяне падабраныя з густам, рмаў. А ну-ка, пачытаем далей. І прычоска ў цябе заўсёды такая цудоўная, сціплая і святочная адначасова. Прабач, рыся, але гэта ўсё не пра цябе, бо тваю прычоску святочную назваць складана. Рмаў, значыць, Яначка, лічыш ліст адрасаваны табе? А каму ж яшчэ? Ты не хвалюйся, я не крыўдую, што ты пачала чытаць мой ліст. Ты ж не ведала. Але давай далей я буду чытаць сама. Вядома, чытай. Рмаў. Значыць, так. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Касмічнае прывітанне, Яначка і Рыся. Прывітанне, Іліначка. Салют, Рмаў. Чым займаецеся, дзяўчынкі? Чытаем ліст ад майго таямнічага паклонніка. Ого, як цікава. А чаму паклоннік таямнічы? Бо ён пакінуў ліст без канверта. Просто вось тут, на стале. Але ліст дакладна для мяне. Тут і пра маю святочную прычоску напісана, і пра прыгожыя сукенкі. Але аўтар ліста ні да каго не звяртаецца па імені. Не, ён піша «Дарагая калыханачная сяброўка». Дык у мяне таксама заўсёды святочная прычоска і апранаюся я прыгожа. Можа, гэта для мяне? Рмаў, можа і для цябе, Іліначка. А давайте пачытаем далей. Магчыма, з наступных апісанняў стане больш зразумела, каму ліст адрасаваны. Чытай, Эліна. А дзе вы спыніліся? Вось тут. Твае вочы зіхацяць быццам зоркі, а твая яскравая усмешка сагравае нібы цёплае сонейка. Рмаў, гэты ліст дакладна для цябе і пра цябе, Эліначка. Чаму ты так вырашыла, рыся? Таму што тут відавочныя намёкі на касмічнае паходжанне Эліны. Вочы як зоркі, усмешка як сонейка. Значыць, гэты ліст для мяне. Ура! І ты самая прыгожая дзяўчынка ў калыханцы. Ой, як прыемна, давайце чытаць далей. Табе ліст, ты чытай. Угу. Твой цудоўны смех гучыць быццам самая прыгожая мелодыя. Я б хацеў запісаць яго нотамі і даць гэтыя ноты маім прыдворным музыкантам. Прыгожа напісана. Як табе, Іліначка, пашанцавала з таямнічым паклоннікам. Рыся, не перашкаджай слухаць. Эліна, чытай далей. Добра. І даць гэтыя ноты маім прыдворным музыкантам, каб яны ў наступны раз сыгралі гэтую мелодыю на балі, дзе мы з табой будзем танцаваць. Ты ж не забыла той прыгожы танец, які мы вучылі, калі сустракаліся ў папярэдні раз? Ого! Незнаёмец піша пра сваіх прыдворных музыкантаў.
Значить, ён сапраўдны прынц. Эліначка, ты танцавала з прынцам? Чакайце, дзяўчынкі, я не ведаю ніякага прынца. Я ні з кім не сустракалася і не танцавала. Ой, я успомніла. Наша надзейка-чарадзейка нядаўна расказвала, што яе запрасіў на баль казачны прынц. І яна рэпетіравала з ім танец. Значыць, гэты ліст для надзейкі. Ой, як няёмка атрымалася. І што ж нам цяпер рабіць? А давайте мы ёй патэлефануем і скажам, што незнарок прачыталі яе ліст і папросім прабачэння. Рмаў, правільна. Хвілінчку. Алло, Надзейка, прывітанне. Гэта дзяўчынкі з Калыханкі. Мы знайшлі на стале ліст без канверта і хацелі даведацца, да каго ён, і прачыталі. Што кажаш? А, зразумела. Добра, што ты не пакрыўдзілася. Да пабачэння. Ну, што сказала Надзейка? Аказваецца, яна спецыяльна прынесла гэты ліст, каб зачытаць нам некалькі радкоў, таму што ў канцы прынц перадае прывітанне ўсім калыханачным жыхарам і піша, што ў калыханцы самыя прыгожыя дзяўчынкі. Ой, дзякуй вялікі! А потым Надзейку выклікалі па важных казачных справах і ліст застаўся на стале. Значыць, прынц лічыць, што мы ўсе самыя прыгожыя? Менавіта так. Рмаў, як гэта прыемна! Эліначка, а Надзейка не сказала, калі вернецца? Не, не сказала. Вось бы яна вярнулася хутчэй і прачытала нам, што дакладна напісаў прынц. Я б нават некалькі разоў паслухала пра тое, што мы самыя прыгожыя. Але мы самі не можам чытаць чужы ліст, бо гэта не выхавана. Рмаў. Ды я разумею, таму будзем чакаць Надзейку. А каб чакалася весялей, можам паглядзець цікавы зямны мультик. Ой, Надзейка вярнулася, і Яначка пабегла да яе ліст слухаць і высвятляць, як выглядае сапраўдны прынц. А вам зараз самы час чысціць зубкі, мыць тварыкі і ручкі. І адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушачкі. Рмаў, дабраноч, маленькія! І зорных усім сноў! Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень отползає в кут далекий. Збегли зайки все в лясти, смокли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаня закрывай. Баю-бай, баю-бай, пачаня ты закрывай. Па крысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачай.